Вось за гэтым плотам знаходзіцца падарунак Александра Лукашэнкі катарскім шэйхам. Зямельны надзел памерам амаль 4000 гектараў, што параўнальна з плошчай 20 такіх краінаў, як Монака. Мясцовыя жыхары кажуць, што ў гэтае таемнічае месца завезлі каля 1000 галоў жывёлаў, на якіх рэгулярна праводзіцца паляванне. Рыбны сезон адкрыты, але жыхары вёсак Ізбішча і Пагост не маюць магчымасці збіраць дары лесу ў звыклым месцы. 2 гады таму тут пад паляўнічыя угоддзі абгарадзілі вялізную тэрыторыю, на якую трапіць звычайным людзям немагчыма. Туда детки ходили на речку на эту. Там была такая сажалка чистая, аккуратная, там 2 канавки. Мы даже сами туда ходили, купались. Там большущая такая чистая вода. Все забрали, загородили сетку без нашего спроса. Менавіта для гэтага таямнічага месца катарская інвестыцыйная кампанія «Сокол» завезла з Літвы 550 плямістых і высакародных аленяў, а таксама каля сотні муфлонаў. Арабскіх шэйхаў тут ніхто не бачыў, але вяскоўцы адзначаюць, што паляванне ладзіцца рэгулярна за вялікія грошы. Сейчас запустили, может, голов под 1000, там даже без понятия. Все полностью сеткой огорожено, видеокамеры стоят там все. Падарунак катарскім шэйхам зрабіў асабіста Лукашенко пасля таго, як наведаў з афіцыйным візітам Доху ў 2011 годзе. Менавіта тады быў анансаваны праект «Катарскі востраў». Замежнікі арандуюць зямлю на Лагойшчыне адразу ў 2 месцах – на поўначы раёну і каля Плешчаніцкага вадасховішча. Згодна з дакументам, гэтыя землі здадзеныя ў арэнду арабам на 99 гадоў. 2 гады таму яны забавязаліся сплочваць нашай дзяржаве паводле тагачаснага курсу прыблізна $270 000 штогоду. Кіраванне проектам узяў на себе старэйшы сын Лукашэнкі Віктор. Што атрымалі ўзамен беларускія ўлады ці асабіста сям'я Лукашэнка, невядома. Адно, што ускосныя сведчанні гэта тыя факты, што Віктор Лукашэнка неаднаразова прыязджаў у арабскія краіны, там то на Формулу-1, то там яшчэ на іншай бізнес-сустрэчы. То бок бізнес-інтарэсы існуюць. Журналіст Ягор Мартинович, які займаўся гэтую тэмаю, зазначае, што вылучэнне такога кавалку зямлі замежнікам без грамадскага абмеркавання можа і не зусім законнае, але можа мець і станоўчы эфект. У цэлым, магчыма, гэта як бы крокі слушныя ў плане тым, што калі катарцы створаць дзесяткі там і сотні працоўных месцаў у Беларусі, то чаму б не аддаць ім за грошы ў аренду тую ж землю пад Лагойскам, калі яна ў глобальным плане стаіць пустая і выкарыстоўваецца толькі мясцовымі жыхарамі для прыватных мэтаў. Але самыя вяскоўцы з катарскіх інвестыцыяў пакуль не атрымалі нічога. Нават на працу ў якасці ахоўнікаў сюды набіралі не мясцовых жыхароў, як гэта робіцца часцей за ўсё ў такіх выпадках, а адстаўнікоў з сілавых ведамстваў з Менску. Віталій Бабін, Белсат.